Кожным сэрцы імкненні. Хвала, хвала, хвала. У кожным сэрцы імкненні. Хвала, хвала, хвала. Спявай, зямля і неба, Госпаду хасанна, у тое нам хлебе. Хвала, хвала, хвала. У тое нам хлебе. Хвала, хвала, хвала. О, паўтарай, народзе, увечары і рана, на ўсходзе і заходзе. Хвала, хвала, хвала. На ўсходзе і заходзе. Хвала, хвала, хвала. В ім'я Отца і Сина, і Духа Святого. Сёння молімся малітваю інтэнцыі святога Айца, біскупаў, святароў, клерыкаў, сясцёр і братоў законных, а таксама аб новых святарскіх, законных і місійных пакліканнях. І малітву ў інтэнцыі Айчыны. Каронку да Божага міласэрдзя. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Веру ў Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, зышоў да адхлані, на трэці дзень уваскрос з памерлых, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Усемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Ойча спрадвечны, асярую Табе цела і кроў, душу і боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, дзеля Яго балеснай мукі, дзеля Яго балеснай мукі, дзеля Яго балеснай мукі, Дзеля Яго балеснай мукі. Міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. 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 Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі і над. О кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. О кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. О кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. Езу, давяраем Табе. Езу, давяраем Табе. Езу, давяраем Табе. Літанія да Божай міласэрнасці. Кірые элейсон. Хрысце, пачуй нас. Ойча з неба Божа. Сыне, Збаўца свету Божа. Духу Святы Божа. Святая Тройца Адзіны Божа. Міласэрнасць Божая, бязмежная годнасць Творцы. Міласэрнасць Божая, найбольшая дасканаласць Адкупіцеля. Міласэрнасць Божая, неспасцігальная любоў Асвяціцеля. Міласэрнасць Божая, неспасцігальная таямніца Святой Тройцы. Міласэрнасць Божая, праяўленне найвялікшай моцы Пана. Міласэрнасць Божая, у стварэнні духаў нябесных. Міласэрнасць Божая, якая кліча нас з небыцця да існавання. Міласэрнасць Божая, якая ахоплівае ўвесь сусвет. Міласэрнасць Божая, якая адорвае нас несмяротным жыццём. Міласэрнасць Божая, якая ахоўвае нас ад заслужаных караў. Міласэрнасць Божая, якая ўздымае нас з няшчасця граху. Міласэрнасць Божая, якая апраўдвае нас у Слове ўцелаўлёным. Міласэрнасць Божая, якая сыходзіць з ранаў Хрыстовых. Міласэрнасць Божая, якая сыходзіць з сэрца Езуса. Міласэрнасць Божая, якая дае нам Найсвяцейшую Марыю Панну за Маці міласэрнасці. Міласэрнасць Божая у аб'яўленні таямніцаў Божых. Міласэрнасць Божая ва ўстанаўленні паўсюднага Касцёла. Міласэрнасць Божая ва ўстанаўленні святых сакраментаў. Міласэрнасць Божая перадусім у сакраменце хросту і пакаяння. Міласэрнасць Божая у сакраменце алтара і святарства. Міласэрнасць Божая у пакліканні нас да святой веры. Міласэрнасць Божая у навяртанні грэшнікаў. Міласэрнасць Божая у асвячэнні справядлівых. Міласэрнасць Божая ва ўдасканаленні праведнікаў. Міласэрнасць Божая суцяшэнне для хворых і церпячых. Міласэрнасць Божая, суцяшэнне змучаных сэрцаў. Міласэрнасць Божая, надзея для тых, хто ў роспачы. Міласэрнасць Божая, якая спадарожнічае ўсім людзям заўсёды і ўсюды. Міласэрнасць Божая, што апярэджвае нас ласкамі. Міласэрнасць Божая, супакой паміраючых. Міласэрнасць Божая, нябесная раскоша збаўленых. Міласэрнасць Божая, прахалода і палёгка душаў чысцовых. Міласэрнасць Божая, карона ўсіх святых. Міласэрнасць Божая, невычэрпная крыніца цудаў. Баранку Божы, які праявіў найбольшую міласэрнасць у адкупленні свету на крыжы. Баранку Божы, які міласэрна ахвяруеш сябе за нас у часе кожнай святой імшы. Баранку Божы, які з бясконцай міласэрнасці адпускаеш грахі нашыя. Міласэрнасць Божая панад усе яго справы, таму міласэрнасць Пана праслаўляць буду. Молімся. Божа, міласэрнасць Твая бязмежная, а скарбы літасці бясконцыя. Глянь на нас ласкава і памнож у нас спадзяванне на Тваю міласэрнасць, каб мы ніколі у самых вялікіх цяжкасцях не паддаваліся роспачы, але заўсёды з даверам згаджаліся з Тваёю воляю, якою есть сама міласэрнасць. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, валадара міласэрнасці, які з Табою і Духам Святым аказвае нам міласэрнасць навекі. Ён шоў спякотны дзень па пылу камянёў. Ён мог усіх любіць, усім прабачыць. Ён з мытнікамі еў і ворагаў любіў. Схіляўся над людзьмі, якія плачуць. Настаўнік, вось жа дарогаю крочыць мушу так, як ты. Настаўнік, навокал людзі, і любіць іх трэба так, як ты. Настаўнік, як цяжка ўзяць чужы цяжар на плечы, так, як ты. Настаўнік, знясу усё, калі са мной заўсёды будзеш ты. Прыняў ён грош удавы і грэшніцы слязу. Ён усім дарыў любоў і прабачэнне, з'явіўшы твар Айца, шлях у неба паказаў, і на Ярдане сам прыняў хрышчэнне. Настаўнік, Жыць мушу так, як ты, настаўнік. Навокал людзі, і любіць іх трэба так, як ты, настаўнік. Як цяжка ўзяць чужы цяжар на плечы, так, як ты, настаўнік. Знясу ўсё, калі са мной заўсёды будзеш ты. Ідзеш за ім услед па пылу, камяню. Ён вучыць усіх любіць, усім прабачыць, і з мытнікамі быць, і ворагаў любіць, схіляцца над людзьмі, якія плачуць. Настаўнік, вот жа дарога, ёю крочыць мушу, так, як ты, настаўнік. Навокал людзі, і любіць іх трэба так, як ты, настаўнік. Як цяжка ўзяць чужы цяжар на плечы, так, як ты, настаўнік. Знясу ўсё, калі са мной заўсёды будзеш ты, настаўнік. Вот жа дарога, ёю крочыць мушу, так, як ты, настаўнік. Навокал людзі, і любіць іх трэба так, як ты, настаўнік. Як цяжка ўзяць чужы цяжар на плечы, так, як ты, настаўнік. Знясу ўсё, калі са мной заўсёды будзеш ты. Ідзеш за ім услед па пылу, каменя. Ён вучыць усіх любіць, усім прабачыць, і з мытнікамі быць, і ворагаў любіць, схіляцца над людзьмі, якія плачуць. Настаўнік, вот жа дарога, ёю крочыць мушу, так, як ты, настаўнік. Знясу ўсё, калі са мной заўсёды будзеш ты. Уладарка і зямлі, і неба, да цябе. Памолімся ў сённяшні дзень таямнічкамі святла. Памолімся ў інтэнцыі асвячэння нашага дарагога касцёла. Асабіста памолімся за нашага паважанага ксяндза, пробашча нашага, ксяндза Ігара, які шмат клапоціцца за нашу святыньку і ўсіх дапаможных, святароў, законных сёстраў, ахвярадаўцаў, за біскупаў касцёла, якія будуць тут прысутнічаць і непрысутных на гэтай урачыстасці. Памолімся за ўсю урачыстасць суботняга дня, каб добры Бог благаславіў дарамі Духа Святога, каб Матачка Божая заступалася за нашу святыньку і заўсёды мы адчувалі у ёй, як дома. Гэта наш дом. Таямнічкамі святла памолімся. Веру ў Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, узышоў да адхлані, на трэці дзень уваскрос з памерлых, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Усемагутнага, адтуль прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых. Веру ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела, жыццё вечнае. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Малітва аб узмацненні веры, надзеі, любові. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Першая таямнічка святла — хрост Пана Езуса ў Іардане. Калі Езус ахрысціўся, адразу ж выйшаў з вады, раскрыліся яму нябёсы, і ўбачыў Духа Божага, які спускаўся, як голуб, і сыходзіў на яго. І голас з неба прамовіў: «Гэта Сын мой умілаваны, якога я упадабаў». Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая. О мой Езу, прабач нам грахі нашы, Захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Другая таямнічка святла. Езус аб'яўляе сябе на вяселлі ў Кане Галілейскай. У Кане Галілейскай было вяселле, і калі не хапіла віна, маці Езуса сказала яму: «Не маюць віна». Езус сказаў: «Напоўніце збаны вадою». І кажа ім: «Цяпер зачарпніце і занясіце кіраўніку вяселля». Кіраўнік вяселля пакаштаваў ваду, што стала віном. Такі пачатак цуда учыніў Езус у Кане Галілейскай. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашы, Захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Трэцяя таямнічка святла — абвяшчэнне Валадарства Божага і заклік да навяртання. Пасля таго, як выдалі Яна, прыйшоў Езус у Галілею, прапаведуючы Евангелле Божае і кажучы, што настаў час і наблізілася Валадарства Божае. Кайцеся і верце ў Евангелле. Пасля праходзіў ён па гарадах і вёсках, прапаведуючы і абвяшчаючы добрую навіну аб Валадарстве Божым. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. У. Марыя, без граху першароднага зачатая. Маліся за нас, хто ў Цябе Ратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі Усе душы да неба І асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Чацвёртая таямнічка святла — перамяненне Пана на гары Табор. Езус узяў з сабою Пятра, Яна і Якуба і ўзышоў на гару памаліцца. І калі ён маліўся, выгляд твару яго перамяніўся, і вопратка ягоная стала бліскуча белай. А з воблака пачуўся голас, які казаў: «Гэта Сын мой умілаваны, гэта Сын мой выбраны, яго слухайце». Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі, Грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Пятая таямнічка святла — устанаўлення Эўхарыстыі. І калі яны елі, Езус узяў хлеб, благаславіў, ламаў і даваў вучням, кажучы: «Бярыце і ешце, гэта Цела Маё». Потым узяў келіх і, падзякаваўшы, даў ім, кажучы: «Піце з яго ўсе, бо гэта Кроў Мая новага запавету, якая будзе праліта за многіх дзеля адпушчэння грахоў». Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, Правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Кірые элейсон. Хрысце элейсон, Кірые элейсон. Хрысце, пачуй нас. Хрысце, выслухай нас. Ойча з неба Божа, Змілуйся над намі. Сыне Адкупіцель свету Божа, Змілуйся над намі. Духу Святы Божа, Змілуйся над намі. Святая Тройца Адзіны Божа, Змілуйся над намі. Святая Марыя, Маліся за нас. Святая Багародзіца, маліся за нас. Святая Панна над паннамі, маліся за нас. Маці Хрыстова, маліся за нас. Маці Касцёла, Маліся за нас. Маці міласэрнасці, Маліся за нас. Маці ласкі Божай, Маліся за нас. Маці надзеі, маліся за нас. Маці Прачыстая, Маліся за нас. Маці беззаганная, Маліся за нас. Маці непарушная, Маліся за нас. Маці нявінная, Маліся за нас. Маці наймілейшая, Маліся за нас. Маці найцудоўнейшая, Маліся за нас. Маці добрай рады, Маліся за нас. Маці Стварыцеля, Маліся за нас. Маці Збавіцеля, Панна наймудрэйшая, Маліся за нас. Панна хвалы годная, Маліся за нас. Панна праслаўлёная, Маліся за нас. Панна магутная, Маліся за нас. Панна ласкавая, Маліся за нас. Панна верная, Маліся за нас. Люстра справядлівасці, Маліся за нас. Сталіца мудрасці, Маліся за нас. Прычына нашай радасці, Маліся за нас. Святыня духоўная, Маліся за нас. Святыня хвалебная, Маліся за нас. Святыня слаўная пабожнасці, Маліся за нас. Ружа містычная, Маліся за нас. Вежа Давідава, Маліся за нас. Вежа з косці слановай, Маліся за нас. Залаты доме, Маліся за нас. Каўчэг запавету, Маліся за нас. Брама нябесная, Маліся за нас. Зорка ранішняя, Маліся за нас. Аздараўленне хворых, прытулак грэшных, Маліся за нас. Палёгка мігрантаў, Маліся за нас. Суцяшальніца засмучаных, Маліся за нас. Успамога хрысціянаў, Маліся за нас. Каралева анёлаў, Маліся за нас. Каралева патрыярхаў, Маліся за нас. Каралева прарокаў, Маліся за нас. Каралева апосталаў, Маліся за нас. Каралева мучанікаў, Маліся за нас. Каралева веравызнаўцаў, Маліся за нас. Каралева паннаў, Маліся за нас. Каралева ўсіх святых, Маліся за нас. Каралева без граху першароднага зачатая, Маліся за нас. Каралева ў неба ўзятая, Маліся за нас. Каралева ружанца святога, Каралева сем'яў, Маліся за нас. Каралева супакою, Маліся за нас. Каралева Беларусі, Маліся за нас. Каралева свету. Маліся за нас. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, даруй нам, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Маліся за нас, Святая Багародзіца, каб сталіся мы годнымі абяцанняў Хрыстовых. Молімся, просім Цябе, Пане Божа, дазволь нам, слугам Тваім, цешыцца трывалым здароўем душы і цела, і праз слаўнае заступніцтва Найсвяцейшай заўсёды Панны Марыі, май ласку вызваліць нас ад цяперашняга смутку і адарыць вечнай радасцю праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Тваёй абароне аддаёмся, Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, Ты заступніца наша, з Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Памятай, о Найсвяцейшая Панна Марыя, што ніколі не здаралася, каб пакінула таго, хто да Цябе ўцякае, Цябе на дапамогу кліча, Тваёй апекі просіць. Гэтым даверам натхнёны да Цябе, о Панна над паннамі і Маці, імкнёмся. Да Цябе прыходзім, перад Табою грэшныя плачучы стаім. О Маці Слова, не пагарджай словамі нашымі, але пачуй іх ласкава і выслухай. Амэн. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Нами жыве. Цяпер паразважаем над таямніцай устанаўлення Эўхарыстыі. Памолімся да Духа Святога, каб асвятліў наш розум, каб дазволіў нам пачуць і прыняць гэта слова, з якім ён да нас будзе звяртацца, прыняць і жыць ім. Прыйдзі, Духу Святы, напоўні сэрцы сваіх верных і запалі ў іх агонь Тваёй любові. які сабраў усе народы ў адзінстве веры, каб Твая ласка асвяціла нашы сэрцы і ахоўвала нас ад усялякага зла. Праз Хрыста, Пана нашага. Чытанне з Евангелля паводле Лукі. І, узяўшы хлеб, узнёс падзяку, паламаў і даў ім, кажучы: «Гэта ёсць Цела Маё, якое за вас будзе выдана. Гэта чыніце на Маю памяць». Таксама ўзяў і келіх пасля вячэры, кажучы: «Гэты келіх ёсць новым запаветам у Крыві Маёй, якая за вас будзе праліта». Прыгледзімся да Езуса, які абмывае ногі апосталам. Ён, Пан і Бог, кленчыць перад кожным з іх і абмывае ім ногі. Ён, Пан і настаўнік, служыць беднаму стварэнню. Перад гэтаю пакораю Пана і Бога нашага спытаем сябе: ці ёсць нейкая праца, нейкая паслуга, якую мы павінны зрабіць для іншых і якая магла б закрануць нашу годнасць, быць занадта нізкаю для нас? Перад Богам няма нізкай або ўзнёслай працы, як гэта ёсць у чалавечым разуменні. Узнёслаю з'яўляецца кожная праца, выкананая для Бога ў чыстай інтэнцыі, з любові да Яго. Нізкаю будзе кожная праца, выкананая з любові да сябе, з ганарлівасці, з эгаізму. Памятай, што для цябе заўсёды павінна быць важным не тое, што ты робіш, а тое, як ты робіш. Ніколі, ніколі не саромся ніякай працы. Не думай, што нейкая праца можа прынізіць цябе. Зрэшты, калі душа сапраўды пакорная, то яна павінна быць гатовая да любога прыніжэння, бо разумее, што яна заслугоўвае прыніжэння. Але што датычыць працы, то мы мусім зразумець правільна. Ніводная праца не прыніжае. Самаю узнёслаю будзе тая праца, якая будзе выкананая з найвялікшай любоўю. Як жа я павінна быць удзячная Езусу ў гостыі за тое, што магу штодзённа прымаць яго ў святой камуніі? Якая мая падзяка пасля святой камуніі? Ці гаворыць маё сумленне пра тое, што я ў гэтым сэнсе бездакорная? Ці цаню я ўсю веліч ласкі штодзённай святой камуніі? Я убогае, малое, грэшнае стварэнне, а Езус мой Бог, Пан, стварыцель сусвету, становіцца маёй уласнасцю, сыходзіць з вышыні неба ў маё убогае сэрца, прыносіць мне ласкі, прабачэнне, дапамогу ва ўнутранай працы, сілу, святую радасць, Божы супакой і становіцца маім суцяшальнікам у крыжах і цярпеннях. А я? Як я дзякую яму за гэта? Езу, Езу гостыя, як жа я павінна перапрашаць цябе за сваю няўдзячнасць, як павінна саромецца з-за таго, што так слаба адчуваю веліч дабрадзействаў, якія прыносіць мне святая камунія. Дай мне ўдзячнае сэрца. Няхай пасля кожнай святой камуніі мая душа ўздымаецца да цябе. Няхай глыбока дзякуе за тваю бязмежную любоў, праяўленую да мяне ў святой камуніі. Чаму штодзённая святая камунія прыносіць нашай душы так мала карысці? Столькі разоў, прыняўшы святую камунію, я ўсё яшчэ застаюся такою недасканалаю і ніяк не прасунулася наперад на шляху святасці. Таму што я рыхтуюся да святой камуніі абыякава, холадна або зусім не рыхтуюся. Езу, учыні, каб з гэтага часу было іначай. Новую запаведь даю вам, каб вы любілі адзін аднаго. Гэта нібы апошняя воля Езуса напярэдадні сваёй крыжовай ахвяры. Ён мог паказаць нам вяршыню любові да бліжняга. Я павінна любіць бліжніх гэтак жа, як Езус мяне палюбіў, знясільваючыся, прысвячаючы сябе ім, як ахвяра ўсеспалення. Езус сам узняўся ажно да вяршыні любові. Ён не патрабуе ад нас такой вялікай ахвяры, але заклікае нас прысвячаць сябе іншым, забываючы пра сябе. Ці ж мая любоў да бліжняга хоць трохі падобная на любоў Езуса да мяне? Ці гатовая і я, гэтак жа, як Езус гостыя, аддацца іншым безумоўна? Бярыце і ешце. Ешце мае сілы, бо яны ў вашым распараджэнні. Я хачу вам служыць імі. Бярыце і ешце мае здольнасці, маё ўменне, калі я праз яго магу быць для вас карыснай. Бярыце і ешце маё сэрца. Няхай яно сваёй любоўю сагравае і асвятляе ваша жыццё. Бярыце і ешце мой час. Няхай ён будзе ў вашым распараджэнні. Вазьміце мяне, нават калі гэта будзе цяжка для мяне. Я ваша, гэтак жа, як Езус гостыя, мой Бог. Езус пакідае нам спакой, свой святы Божы спакой. Гэта нябеснае дабро, якое анёлы абвясцілі ўсяму свету пры нараджэнні Збаўцы. Езус урачыста перадае апосталам і адначасова ўсім, хто прагне верна служыць яму. Найбольшым дабром на зямлі з'яўляецца спакой. Без спакою няма ні шчасця, ні нават развіцця на шляху збаўлення. Бо там, дзе ёсць спакой, ёсць і Бог, а неспакой засланяе Бога. Давайце прасіць Езуса аб святым Божым спакоі, які яднае нас з Панам і які прыносіць у душу атмасферу неба. І адначасова памятайма, што спакой абяцаны пакорным душам. Пакорны не мае ўсіх гэтых змаганняў, клопатаў, турботаў, хваляванняў, якія мучаць пыхлівую душу. Пакорны спачывае ў Богу, якому аддаецца з поўным даверам. Ён ведае, што сам нічога не здолее, нічога не можа, бо з'яўляецца нікчэмнасцю. Таму ўсяго чакае ад крыніцы ўсялякага дабра, ад свайго Бога і ва ўсім пакладаецца на Яго. Там, дзе ёсць пакорнае падпарадкаванне нашай нікчэмнасці найвышэйшаму Пану, сэрца не мусіць ні трывожыцца, ні баяцца. Бог мой Пан, найлепшы Пан, які найбольш любіць мяне. У Яго руках маё жыццё, мая праца, мае пачынанні і сама смерць. Ён усім кіруе, Ён усім распараджаецца. А я не хачу нічога іншага, як толькі таго, каб мой Пан меў ва мне падатлівую прыладу для выканання Яго волі. Я хачу быць малым мячыкам у руках Езуса. Няхай Ён бавіцца са мною, як Яму падабаецца. Нічога не можа ўсхваляваць мяне, паколькі я ведаю, што я ў Ягоных руках. Я настойліва хачу адкінуць усялякія турботы, клопаты, хваляванні, якія прагнуць закрасціся ў маё сэрца. Хачу слухаць голас Пана. У Табе, Пане, мой давер, мой спакой. Калі я слухаю Цябе, маё сэрца не трывожыцца і не баіцца. Я даверылася Табе і не буду асаромленая навекі. Езус моліцца на самым пачатку сваёй святарскай малітвы, адразу пасля ўстанаўлення сакраменту любові, каб сярод нас запанавалі згода і любоў. Як жа я павінна старацца, каб гэтае прагненне Пана здзейснілася? Езус устанавіў сакрамент любові, сакрамент, які з'яўляецца для мяне крыніцаю шчасця, радасці і супакою. Ужо толькі некалькі гадзінаў аддзяляе Езуса ад жахлівай мукі. Яго сэрца напоўнена самаю чулаю любоўю да тых, дзеля каго ён так бязмежна ахвяруе сабою. У гэтую хвіліну з боскага сэрца сыходзіць малітва, у якой выяўляецца самае гарачае Езусава жаданне, каб мы былі адно, каб сярод нас панавалі любоў і згода. Ці не паўстае ў маім сэрцы гарачае жаданне? Езу, хачу суцешыць Тваё сэрца, зрабіць усё, што толькі ў маіх сілах, каб сярод нас панавалі любоў і згода, каб мы былі адно, як Ты з Айцом адно. Я павінна задумацца, што мне найбольш патрэбна для таго, каб я спрыяла згодзе і была анёлам супакою. Перш за ўсё я мушу дбаць пра ўступлівасць. Усялякая нязгода вынікае менавіта з таго, што людзі маюць розныя меркаванні, жаданні, розныя прыхамаці. Нават двух чалавек не выключыць нязгоды, калі адзін з іх ахвотна не выключуць нязгоды, калі адзін з іх ахвотна з любоўю пажадае саступіць і падпарадкавацца волі іншага. Такім чынам нязгоду можна прадухіліць. Ці дбаю я пра тое, каб ахвотней прыстасавацца да волі іншых, выконваць волю іншых, чым сваю ўласную? Нязгода ўзнікае таксама з-за самалюбства, якое зайздросціць іншаму ў поспеху, пахвале, вышэйшай пасадзе. Адсюль у самалюбівай душы нараджаецца непрыязнасць да гэтага чалавека, і яна без прычыны шукае зачэпкі, шукае сваркі, дакучае яму ўсюды, дзе толькі можна. Нязгода ўзнікае таксама з-за крыўдлівасці. Ёсць душы, якія за абы чаго, за неасцярожнага слаўца, за зробленае ім заўвагі адразу крыўдзяцца. І згоды ўжо няма. Добры Езу, жадаючы суцешыць Тваё боскае сэрца, я прыкладу ўсялякія намаганні, каб заўсёды жыць з іншымі ў згодзе, спрыяць згодзе і еднасці, каб паўсюль, дзе я апынуся па Божай волі, быць анёлам спакою. Боскае сэрца, паблагаславі, дапамажы і выслухай гэтую гарачую просьбу. Сэрца Езуса, яднанне ўсіх сэрцаў, з'яднай нас у Тваёй святой любові. Калі настала гадзіна, Езус заняў месца за сталом, і апосталы разам з ім. І сказаў ім: «Я вельмі хацеў спажыць гэту Пасху з вамі, перш чым буду цярпець. Бо кажу вам, што ўжо не буду есці яе, аж пакуль яна не здзейсніцца ў Божым валадарстве». І, узяўшы келіх, узнёс падзяку і сказаў: «Вазьміце гэта і падзяліце паміж сабою. Бо кажу вам, што адгэтуль не буду піць ад вінаграднага плоду, пакуль не прыйдзе Божае валадарства». І, узяўшы хлеб, узнёс падзяку, паламаў і даў ім, кажучы: «Гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Гэта чыніце на маю памяць». Гэтаксама ўзяў і келіх пасля вячэры, кажучы: «Гэты келіх ёсць новым запаветам у крыві маёй, якая за вас будзе праліта». прыйшоў на свет Езус, не прадказвала яго каралеўскай годнасці. Убогія яслі, побач знаходзяцца жывёлы. Аднак у гэтых простых абставінах адбываліся незвычайныя рэчы. З усіх бакоў прыбеглі пастухі, каб пакланіцца дзіцяці. Прыбылі таксама тры каралі, каб скарыцца перад тым, хто большы за іх. Нараджэнню Пана радаваліся анёлы. Яны распавядалі пастухам пра тое, што здарылася ў Бэтлееме, спяваючы: «Хвала на вышынях Богу, а на зямлі супакой». Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца радасная чацвёртая. Ахвяраванне Хрыста ў святыні. А калі мінулі дні іх ачышчэння паводле закону Майсея, бацькі прынеслі яго ў Ерузалем, каб прадставіць Пану. Ахвяраванне чалавека Богу ажыццяўляецца праз святы хрост. Мы нібы нанова нараджаемся як Божыя дзеці і далучаемся да Касцёла. Але гэтае першае ахвяраванне патрабуе таго, каб нястомна клапаціліся і дбалі пра перададзены скарб веры, увесь час нанова дарылі саміх сябе ў ахвяру Пана. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Радасная пятая. Езуса знаходзяць у Ерузалемскай святыні. Пасля 3 дзён знайшлі яго ў святыні. Ён сядзеў сярод настаўнікаў, слухаючы іх і пытаючыся ў іх. Хто ў сваім жыцці страціў блізкага чалавека, дзіця, бацьку ці маці, сябра, той ведае, што адчувала Марыя. Гэтак жа, як зрабіла б кожная маці. Яна паспяшыла на пошукі свайго дзіцяці. Страта блізкага чалавека прыносіць нам самы моцны боль. Змяшаныя пачуцці страху і смутку да глыбіні пранізваюць сэрца. Аднак самы вялікі боль — гэта страціць Бога і спакусіцца на грэх. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, Маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, Маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Давайце будзем тады песню спяваць. Матачка Божая, Матачка добрая, бедные дети, мы клічам Цябе, песней пакорныя мольбы складаючы, сэрцы свае аддаём мы Табе. На сваіх дзетак, што ў Цябе просяцца, Матачка добрая, Ты пашкадуй, ласкай ажыўчаю Бога спрадвечнага. Матачка Божая, нас абдаруй. Вылеч Ты сэрца нам раны глыбокія, міласцей чыстаю нас запалі, каб хвала Божая, не жальба вечная, у неба ляцела з гароднай зямлі. Светам нябесным жа галовы цёмныя, Матачка Божая, Ты асвяці, каб мы пазналі ўсе мудрасць адвечную, Богу служылі тут верна ў жыцці. Дай жа нам, дзетачкам, дарогу простую, смерці хвіліну шчаслівую дай. нас, матачка, зоранька ясная, у хвалу вечную, у Божы рай. Акт аддання ў апеку Маці Божай Суцяшэння. Наймілейшая Маці Суцяшэння, ты то столькі гадоў выціраеш слёзы, лечыш хваробы душы і цела, указваеш загубленым шлях да збаўлення. Прымі маю любоў і адданасць. Праз тваё беззаганнае сэрца аддаём Езусу ўсё сваё жыццё. Вядзі нас шляхам паяднання з Богам і дапамагай нам узрастаць у жывой веры і любові. Табе, о Маці, аддаём увесь Касцёл, святога Айца, біскупаў, святароў і асобаў, прысвечаных Богу. Будзь суцяшэннем для смуткуючых і церпячых, духоўна і фізічна. Умацоўвай жывую веру ў нашай моладзі і ратуй яе ад небяспекі маральнага зняволення. Ахіні плашчом сваёй апекі нашыя сем'і, каб моцныя Богам яны давалі сведчанне хрысціянскага жыцця. Маці Суцяшэння, выпрасі ўсі нам духа малітвы і ахвярнасці, каб мы маглі радавацца сузіраннем Езуса, які ёсць дарогаю, праўдаю і жыццём. Амэн. Ну і малітва да Маці Божай Суцяшэння. О Маці Божая Суцяшэння, Марыя, суцяшальніца засмучаных, суцяшай усіх тых, хто пакутуе ад хваробаў душы, суцяшай грэшнікаў, выпрасі для іх навяртанне і спакой сумлення. Суцяшай, о Маці, тых, хто церпіць ад хваробаў цела, выпрасі для іх здароўе, бо ты аздараўленне хворых. Суцяшай убогіх, удоваў і бедных сіротаў, атуляй іх сваёю чулаю мацярынскаю апекай. Суцяшай, о Марыя, смуткуючых, плачучых, несправядліва пакрыўджаных і няшчасных. Суцяшай тых, хто ў роспачы, вытры ім слёзы, якімі яны заліваюцца, бо ты найлепшая Маці наша. Суцяшай выгнаннікаў і бедных вандроўнікаў, якія, туляючыся ў далёкіх чужых краінах, вымушаны шукаць заробку, каб выжыць. Наймілейшая Маці Суцяшэння, суцяшай і атуляй канаючых, а найбольш суцяшай душы, церпячыя ў чыстцы. Няхай тваю нястомную апеку і суцяшэнне спазнаюць усе, хто цябе ушаноўвае і просіць. О ласкавая, о літасцівая, о салодкая Панна Марыя. Амэн. Голас пропал, голос. Я уже все. Радость, о Езу мой, Ты мое счастье, о Езу мой, Ты моя радость, о Езу мой, Ты мое счастье, о Езу мой. Езу, Цябе люблю всей душою, Ты мне надея. І супакоем. Ты мая радасць, о Езу мой, Ты маё шчасце, о Езу мой. Хрысце, к Табе у думках імкнуся, на Цябе, Пане, я спадзяюся. Ты мая радасць, о Езу мой, Ты маё шчасце, о Езу мой. Езу, Цябе ўсім сэрцам люблю я, іншай любові і не хачу я. Ты мая радасць, о Езу мой, Ты маё шчасце, о Езу мой. Свету багаццяў я не жадаю, бо ўсёй душою Бога шукаю. Ты мая радасць, о Езу мой, Ты маё шчасце, о Езу мой. Страціць гатовы я ўсё, што маю. Ты скарб адзіны, з табой трываю. Ты мая радасць, о Езу мой, Ты маё шчасце, о Езу мой. Езу, Цябе, каб людзі пазналі, грэхам ніколі не абражалі. Ты мая радасць, о Езу мой, Ты маё шчасце, о Езу мой. Быць пры Табе заўсёды жадаю, толькі Табе жыццё давяраю. Ты мая радасць, о Езу мой, Ты маё шчасце, о Езу мой. Памолімся цяпер вяночак за святароў пра заступніцтва святога Яна Марыя Віянея. Найдаражэйшы Езу, паглыбляючыся ў Тваё сэрца поўнае любові, я даручаю Табе святога Айца і біскупаў. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Праз заступніцтва святога Яна Марыя Віянея дай сваім святарам сэрца, падобнае да Твайго сэрца. Езу ціхі і пакорны сэрцам, учыні сэрцы нашыя да Твайго падобнымі. Найдаражэйшы Езус, паглыбляючыся ў Тваё сэрца поўнае любові і даручаю Табе святароў, стомленых працаю. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага Дай нам сёння і адпусці нам правіны нашы, якія мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Праз заступніцтва святога Яна Марыя Віянэя дай сваім святарам сэрца, падобнае да Твайго сэрца. Езу ціхі і пакорны сэрцам, учыні сэрцы нашыя да Твайго падобнымі. Найдаражэйшы Езу, паглыбляюся ў Тваё сэрца, поўнае любові, і даручаю Табе святароў, якіх пераследуюць. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння і адпусці нам правіны нашы, якія мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Праз заступніцтва святога Яна Марыя Віянэя дай сваім святарам сэрца, падобнае да Твайго сэрца. Езу ціхі і пакорны сэрцам, Учыні сэрцы нашы да Твайго падобнымі. Найдаражэйшы Езу, паглыбляюся ў Тваё сэрца, поўнае любові, і даручаю Табе спаведнікоў і духоўных кіраўнікоў. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння і адпусці нам правіны нашы, якія мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Праз заступніцтва святога Яна Марыя Віянэя дай сваім святарам сэрца, падобнае да Твайго сэрца. Езу ціхі і пакорны сэрцам, учыні сэрцы нашыя да Твайго падобнымі. Найдаражэйшы Езу, паглыбляюся ў Тваё сэрца, поўнае любові, і даручаю Табе місіянераў і рэкалекцыяністаў. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння і адпусці нам правіны нашы, якія мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Праз заступніцтва святога Яна Марыі Віянэя дай сваім святарам сэрца, падобнае да Твайго сэрца. Езу ціхі і пакорны сэрцам, учыні сэрцы нашыя да Твайго падобнымі. Найдаражэйшы Езу, паглыбляюся ў Тваё сэрца, поўнае любові, і даручаю Табе хворых і пажылых святароў. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння і адпусці нам правіны нашы, якія мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Праз заступніцтва святога Яна Марыя Віянэя дай сваім святарам сэрца, падобнае да Твайго сэрца. Езу ціхі і пакорны сэрцам, учыні сэрцы нашыя да Твайго падобнымі. Найдаражэйшы Езу, паглыбляюся ў Тваё сэрца, поўнае любові, і даручаю Табе святароў, якія церпяць розныя выпрабаванні. Ойча наш, каторы ёсць у небе, Свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас. Праз заступніцтва святога Яна Марыі Віянэя дай сваім святарам сэрца, падобнае да Твайго сэрца. Езу ціхі і пакорны сэрцам, учыні сэрцы нашыя да Твайго падобнымі. Найдаражэйшы Езу, паглыбляюся ў Тваё сэрца, поўнае любові, і даручаю Табе святароў, якія перажываюць цяжкасці свайго паклікання. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Праз заступніцтва святога Яна Марыі Віянэя дай сваім святарам сэрца, падобнае да Твайго сэрца. Езу ціхі і пакорны сэрцам, учыні сэрца нашыя да Твайго падобнымі. Найдаражэйшы Езу, паглыбляюся ў Тваё сэрца, поўнае любові, і даручаю Табе дыяканаў, клерыкаў і ўсіх, хто пакліканы да Твайго служэння. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас. Праз заступніцтва святога Яна Марыі Віянэя дай сваім святарам сэрца, падобнае да Твайго сэрца. Езу ціхі і пакорны сэрцам, учыні сэрцы нашыя да Твайго падобнымі. Найдаражэйшы Езу, паглыбляюся ў Тваё сэрца, поўнае любові, і даручаю Табе святароў, за якіх моліцца рух «Маргарытка» нашай парафіі, біскупа Антонія, ксяндза Ігара, ксяндза Сяргея, ксяндза Юзафа, ксяндза Віталія, ксяндза Адама, ксяндза Дзмітрыя, ксяндза Рышарда, ксяндза Валерыя, айца Аляксандра, сястру Марыю, а таксама за ўсіх святароў, якіх мы сустрэлі на сваім шляху. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Праз заступніцтва святога Яна Марыі Віянэя дай сваім святарам сэрца, падобнае да Твайго сэрца. Езу ціхі і пакорны сэрцам, учыні сэрцы нашыя да Твайго падобнымі. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Святы Ян Марыя Віянэй, Маліся за нас. Духу вечнай любові, які ад Айца і Сына паходзіш, дзякуем Табе за ўсе пакліканні, спасланыя на апосталаў святых, якія сталі ўрадліваю глебаю Касцёла. Амэн. Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Сёння молімся ў інтэнцыі святога Айца, біскупаў, святароў, клерыкаў, сясцёр і братоў законных, асабліва аб тых, хто нёс служэнне ў нашай парафіі, а таксама аб новых святарскіх, законных і місійных пакліканнях. Молімся таксама ў інтэнцыі айчыны і палітычных лідараў нашай краіны, каб яны служылі свайму народу, працуючы на карысць інтэгральнаму чалавечаму развіццю і дзеля супольнага дабра, а таксама клапоцячыся пра тых, хто страціў працу, і аддаючы перавагу самым бедным. Пане, праслаўляем імя Тваё святое. Нізка схіляемся перад абліччам Тваім, каб прабываць у прысутнасці Тваёй. Праслаўляем Цябе за Тваю бязмежную любоў да кожнага чалавека. Ты так палюбіў нас, што не толькі пажадаў застацца Богам з намі, не толькі аддаў за нас сваё жыццё на дрэве крыжа, але і пакінуў нам сябе ў постаці хлеба. Верым, што Ты заўсёды прысутны ў гэтай белай гостыі. Пане Езу, стаім перад Табою, усведамляючы сваю абмежаванасць і грэшнасць. Аднак вера ў тое, што Ты, Бог магутны і блізкі, напаўняе нас радасцю сустрэчы з Табою. Пане і Божа наш, валадар неба і зямлі, найвышэйшы святар, Ты даверыў святарам найсвяцейшы сакрамент і скарб свайго стварэння. Пашлі свайму народу святых святароў, каб яны былі для яго апораю ў цяжкасцях і братамі ў патрэбе. Учыні, каб святарскія сэрцы, думкі і рукі заставаліся чыстымі, пакорнымі і заўсёды гатовымі да служэння. Няхай яны будуць адбіткам Твайго святога аблічча. Няхай застануцца вернымі Табе, Твайму Касцёлу і свайму пакліканню да апошняга моманту свайго жыцця. Будзем праслаўляць найвышэйшага святара словамі: «Будзь праслаўлены, Езу Хрысце, найвышэйшы святар». Праслаўляем Цябе, Пане Езу, які праз святара адпускаеш нам грахі і яднаеш нас з Айцом. Будзь праслаўлены, Езу Хрысце, найвышэйшы святар. Праслаўляем Цябе, Пане Езу, які асвячаеш нас і ўмацоўваеш веру сваім словам, абвешчаным святарамі. Будзь праслаўлены, Езу Хрысце, найвышэйшы святар. Праслаўляем Цябе, Пане Езу, асабліва за Эўхарыстыю, бо Тваё цела, узнятае на крыжы, гэта той самы хлеб, які Ты благаслаўляеш, ламаеш і даеш сваім вучням у памятную ноч Пасхі, кажучы: «Бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Будзь праслаўлены, Езу Хрысце, найвышэйшы святар. Праслаўляем Цябе, Пане Езу, бо праз паслугу святароў Ты даеш нам сябе цалкам. Будзь праслаўлены, Езу Хрысце, найвышэйшы святар. Пане Езу, кленчым перад Табою, прысутным пад постаццю хлеба, які ў руках святара падчас святой імшы стаў Тваім целам. Ці можа здзейсніцца пераўтварэнне хлеба ў Тваё цела і віна ў Тваю кроў без прысутнасці і паслугі святара? Ці можа адбыцца цуд гэтай перамены без Тваіх словаў, сказаных святаром? Не, гэта немагчыма. Як жа цудоўна і проста гаварыў святы Ян Віянэй пра святара. О, які ж вялікі святар! Калі б ён зразумеў гэтую сутнасць святарства да канца, то памёр бы. Сам Бог яму паслухмяны. Ён гаворыць два словы, і на яго голас наш Пан сыходзіць з неба і змяшчаецца ў малой гостыі. Пане, Ты даў нам святароў як распарадчыкаў сакраментаў, абвяшчальнікаў Божага Слова, і праваднікоў на шляхах нашага жыцця. Дзякуючы іх паслузе, Ты прысутнічаеш на алтарах свету і застаешся ўкрытым у табэрнакулюме. Яны таксама з'яўляюцца знакамі Тваёй прысутнасці. Ты ўчыніў іх слугамі святых абрадаў і заданняў. Твая любоў дае нам усё, каб мы былі святымі і на гэтым шляху не стамляліся. Гэта з рук святароў Хрыстус у паўнаце свайго боства і чалавечнасці, у постаці крохкай гостыі яднаецца з паўнатою нашай чалавечнасці, бо прымаем яго ў святой камуніі. Нам патрэбны святары, і Ты нам даеш іх. Без іх не здзяйснялася б Твая ахвяра на алтары, не абвяшчалася б Божае Слова, не ўдзяляліся б сакраменты. Будзь праслаўлены, Езу Хрысце, Найвышэйшы Святар. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. Прымі, о Езу, нашу ўдзячнасць за ўсе ласкі, асабліва за гэты бясцэнны дар Тваёй любові, за тое, што устанавіў найсвяцейшы сакрамент і сакрамент пасвячэння. Дзякуем Табе, Езу Хрысце, Найвышэйшы Святар, за тое, што больш за 20 вякоў ахвяруешся штодзённа на кожным алтары праз паслугі Тваіх святароў. Дзякуем Табе, Езу Хрысце, Найвышэйшы Святар. За тое, што прысутнічаеш няспынна ў кожным касцёле ва ўсім свеце. Дзякуем Табе, Езу Хрысце, Найвышэйшы Святар. За тое, што паклікаў святароў да свайго вячэрніка, якім з'яўляецца Твой святы касцёл, і дазваляеш ім здзяйсняць Тваю святую ўладу дзеля служэння Божаму народу. Дзякуем Табе, Езу Хрысце, Найвышэйшы Святар. За тое, што прымаеш нашыя пакланенні, выслухоўваеш нашыя просьбы і благаслаўляеш Твой народ. Дзякуем Табе, Езу Хрысце, Найвышэйшы Святар. Езу, укрыты Найсвяцейшым Сакраменце, падчас апошняй вячэры з табою былі тыя, каго ты сам паклікаў. Менавіта тады ты ўстанавіў не толькі сакрамент Эўхарыстыі, але таксама сакрамент пасвячэння. Гэтыя два сакраменты цесна звязаны паміж сабой, бо не было б Эўхарыстыі без святароў і святароў без Эўхарыстыі. Пане Езу, праз Тваю бясконцую любоў Ты дазваляеш нам кожны дзень прымаць Цябе жывога ў свае сэрцы. Святары – гэта пасрэднікі, дзякуючы якім гэта магчыма ажыццявіць. Божа, Ты клічаш здольных, але і робіш здольнымі пакліканых. Дзякуем Табе, Езу Хрысце, Найвышэйшы Святар. У гэты чацвер месяца дзякуем Табе за кожнага святара, які адказаў на Тваё запрашэнне. Дзякуем Табе, Пане Езу, што яны сталі для нас праваднікамі ў гэтай зямной вандроўцы, што іхнімі рукамі удзяляюцца святыя сакраменты. без якіх мы не маглі б з Табою яднацца. Дзякуем Табе, Езу Хрысце, Найвышэйшы Святар. Дзякуем Табе, Пане Езу, што Ты дазволіў святарам быць сведкамі Тваёй любові, каб сваім жыццём яны давалі прыклад поўнага даверу Табе. Дзякуем Табе, Езу Хрысце, Найвышэйшы Святар. Дзякуем Табе, міласэрны Пане, за ўсіх святароў, законнікаў і законніц, якія праз розныя місіі служаць Табе. Вазьмі іх пад сваю апеку, каб яны вытрывалі ў гэтым нялёгкім, але вельмі прыгожым і патрэбным служэнні. Дзякуем Табе, Езу Хрысце, Найвышэйшы Святар. Пане Езу, Ты выбраў сваіх святароў з нас і выбраў іх, каб абвяшчаць Тваё Слова і дзейнічаць ад Твайго імя. За такі вялікі дар для Твайго Касцёла прымі нашу хвалу і падзяку. Напоўні іх агнём Тваёй любові, каб іх святарства выяўляла Тваю прысутнасць у Касцёле. Дзякуем Табе, Езу Хрысце, Найвышэйшы Святар. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Малітва за Касцёл. Езу Хрысце, Касцёл святы, гэта Твая Божая справа. Учыні, каб паводле Тваёй волі быў ён адзіны, святы, каталіцкі, апостальскі і цалкам скіраваны да той дасканаласці, да якой Ты яго паклікаў. Дай Касцёлу пастаянную жыццяздольнасць і чуйную увагу да знакаў часу, каб ён умеў усё спазнаць і ўсё добрае захаваць у кожным часе і ва ўсіх абставінах. Учыні, каб сярод хрысціянаў любоў была галоўным прынцыпам, міласэрнасць асабліваю рысаю, справядлівасць хлебам штодзённым, мужнасць у справах вернасцю, малітва адпачынкам, радасць узнагародаю. Просім Цябе, каб Тваё валадарства праўды і жыцця, святла і ласкі, справядлівасці, любові і спакою пашыралася і ўмацоўвалася з кожным днём. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашыя, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Малітва за святога Айца. Усемагутны Божа, Ты ўстанавіў святога Айца бачнаю галавою святога Касцёла. Атуляй заўсёды настаўніка святога Пятра, наступніка святога Пятра сваёю ласкаю і благаслаўленнем. Адары яго ласкаю доўгага жыцця, добрага здароўя, суцеш у цярпеннях і ўчыні, каб яго апостальская праца прынесла як мага большы плён для ўсяго хрысціянства. Змілуйся, Божа, над ім праз заступніцтва Найсвяцейшай Панны Марыі і ўсіх святых, а таксама дазволь, Ойча Нябесны, каб ён усіх нас давёў да жыцця вечнага. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, Благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Малітва за арцыбіскупа. Пане Езу Хрысце, пастыр Касцёла, падтрымай сваім благаслаўленнем нашага арцыбіскупа Юзафа Станеўскага, учыні, каб ён быў сапраўдным айцом дыяцэзіяльнай сям'і і прыкладам апостальскай адданасці. Удзялі яму духа мудрасці для плённага абвяшчэння Твайго слова і кіравання архідыяцэзіяй, які з Айцом і Духам Святым жывеш і валадарыш праз усе вякі. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. Малітва за біскупаў Юрыя Касабуцкага, Аляксандра Яшэўскага, Антонія Дзям'янку, Алега Буткевіча, Аляксандра Кашкевіча, Казіміра Велькасельца, Уладзіміра Гагуляя. Збаўца свету Езу Хрысце, які разаслаў па зямлі святых апосталаў, каб яны абвяшчалі Тваё вучэнне. Благаславі іх наступнікаў, біскупаў, дай ім сілы для вытрымкі ў цярпеннях і пераадолення цяжкасцяў. Благаславі іх апостальскую працу, каб яна была плённай. Учыні, Божа, каб авечкі, якіх яны сцерагуць, былі вернымі Табе і ніколі не адышлі ад Цябе. Найсвяцейшая Панна Марыя і ўсе святыя, прасіце добрага Бога аб благаслаўленні і апецы для нашых біскупаў. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, Прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Малітва за пробашча. О Езу, Божы пастыр, які паклікаў апосталаў, каб зрабіць іх рыбакамі душаў. Ты паклікаў за сабою таксама нашага пробашча Ігара Лашука, учыні яго сваім руплівым паслядоўнікам і слугою. Учыні таксама, каб ён падзяляў тваё жаданне паўсюднага адкуплення, дзеля якога ты аднаўляеш на алтарах сваю ахвяру. О Пане, ты жывеш вечна, каб заступацца за свой народ. Адкрый перад ім гарызонты святла праўды і любові, каб ён стаў соллю зямлі і святлом свету. Адары яго тваёю моцаю і дапамажы яму захаваць вернасць Богу і плённа працаваць дзеля яго хвалы. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Малітва за ўсё духавенства. Пане Езу Хрысце, Ты дзеля добра людзей устанавіў бачны касцёл з пастырамі, якія імі кіруюць, з прэзбітарамі і дыяканамі, якія цэлебруюць святыя сакраманты і абвяшчаюць Божае Слова, а таксама з законнікамі, якія на працягу свайго ахвярнага жыцця выпрашваюць ласкі для ўсяго свету. Благаславі нашых біскупаў, прэзбітараў, дыяканаў і законнікаў, каб іх разважлівыя ўчынкі, святло іх навучання і агонь іх любові здабывалі для Цябе ўсе душы, што могуць знайсці збаўленне толькі ў Тваім імені, які жывеш і валадарыш праз усе векі вечныя. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Малітва за біскупаў эмерытаў. Усемагутны і вечны Божа, Ты паклікаў работнікаў для свайго вінаградніка і заўсёды клапоцішся пра іх. Ты асабліва дбаеш пра сваіх выбраных слугаў на кожным этапе іх жыцця, каб суправаджаць да хвалы вечнай. Пане Езу Хрысце, дзякуючы біскупу эмерыту Тадэвушу за прыклад апостальскай руплівасці і за айцоўскую апеку дыяцэзіяльнай сям'і, просім Цябе, заўсёды падтрымлівай яго сваім благаслаўленнем. Дай яму неабходную моц духа для пераадольвання магчымых цяжкасцяў і выпрабаванняў, звязаных з пажылым узростам ці хваробаю. Просім таксама дароў Духа Святога для далейшага плённага абвяшчэння Твайго Слова, бо ў служэнні Евангеллю ўзрост не мае значэння. Няхай і надалей ён дзеліцца з намі мудрасцю, а сваім сведчаннем умацоўвае нашу веру і дапамагае ісці шляхам любові і еднасці, паказваючы кожнаму надзею на будучае ўваскрасенне. Амэн. Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, збаў нас ад злога. Амэн. Малітва за памерлых святароў. Божа, Ты паклікаў святароў да сваёй службы і ўчыніў іх пастырамі нашых душ. Пакорна даручаем Табе ўсіх памерлых святароў, якія вялі нас да Цябе, цэлебруючы святыя сакрамэнты і абвяшчаючы Божае Слова. Выслухай нашы малітвы і дай ім вечнае шчасце ў небе разам з усімі святымі. Просім аб гэтым праз заступніцтва Найсвяцейшай Панны Марыі, Каралевы апосталаў. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вечны адпачынак дай ім, Пане, а святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Амэн. Малітва за місіянераў. Пане, Ты сказаў: «Ідзіце па ўсім свеце, абвяшчайце Евангелле ўсякаму стварэнню». Молімся за тых, хто пакінуў свой дом, сям'ю, сяброў і пайшоў у свет, каб гаварыць і сведчыць пра Цябе. Дай ім, Пане, вялікую веру і такую любоў, каб людзі бачылі ў іх Тваю прысутнасць, каб яны ахвотна зносілі цяжкасці кожнага місійнага дня. Будзь для іх адпачынкам у стоме, надзеяй у роспачы, абаронаю перад памылкамі і ратункам ад падзенняў. Кіруй імі, Пане, узмацняй і асвячай святлом Духа Святога ва ўсялякай дзейнасці на карысць Твайго валадарства. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Малітва за літургічную службу алтара. Пане Езу Хрысце, паглядзі міласэрна на тых, каго Ты паклікаў выконваць розныя абавязкі пры Тваім алтары, адорвай іх шчодрасцю дароў, неабходных для годнага служэння ў святыні Тваёй. Дай ім ласку жывой веры і любові. Каб думкі іх былі засяроджаны на даручанай ім місіі, а сэрцы іх былі аддадзеныя Табе. Учыні, каб яны імкнуліся да еднасці з Табою ў слове Евангелля, у Эўхарыстыі і ў бліжніх. Падтрымлівай іх сваімі ласкамі, каб, рупліва служачы Богу і людзям пры алтары Тваім, яны развівалі сваё жыццё ў Богу і ішлі шляхам збаўлення. Просім, каб яны былі сумленнымі людзьмі, руплівымі ў вучобе і працы, высакароднымі ў паводзінах і вернымі паслядоўнікамі Хрыста паводле дэвізу міністрантаў: «Валадар намі Хрысце, заўсёды і ўсюды. Амен». Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, як будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Малітва аб святарскіх і законных пакліканнях. Пане Езу, спрадвечны святар Новага Запавету, запалі сэрцы маладых людзей полымем Тваёй любові. Учыні, каб яны, цалкам Табе адданыя, прысвяцілі сябе евангельскаму служэнню ў свеце, якому так патрэбна навяртанне. Няхай іх руплівасць прывядзе ўсіх да Твайго любячага сэрца. Ускладзі сваё слова ў іх вусны і сваю любоў у іх сэрцы, каб яны неслі добрую навіну убогім і аздараўленне тым, хто страціў надзею. Захавай іх, Пане, ад усялякага зла. Няхай яны не паддаюцца спакусам гэтага свету, а ахвотна кіруюцца Тваімі запаведзямі, прыносяць благаслаўлёны плён веры, надзеі і любові. Марыя, наша Маці, апякунка святарскіх і законных пакліканняў, Ты верна служыш, слухаеш слова жыцця. Давяраем Твайму матчынаму сэрцу тых, хто прагне служыць Твайму Сыну. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Малітва за семінарыстаў і іх выкладчыкаў. Даручаем Табе, Пане, нашых семінарыстаў, просячы для іх неабходных дароў Духа Святога. Дай ім духоўныя і фізічныя сілы, каб падчас фармацыі яны умацоўваліся ў сваім пакліканні. Пане Езу, у гэты асаблівы час дапамажы ім напоўніцца Тваім словам і ласкаю, каб у будучыні яны верна служылі Табе. Падтрымай таксама іх выхавацеляў і выкладчыкаў, каб яны, адораныя ласкаю мудрасці і умеласці, належным чынам суправаджалі семінарыстаў на шляху чалавечай, духоўнай, інтэлектуальнай і пастырскай фармацыі. Амен. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер заўсёды і на вякі вечныя. Амен. Малітва аб вытрываласці ў пакліканні. Мілы Збаўца, Ты сказаў сваім вучням, што без Тваёй дапамогі яны не здолеюць выканаць свайго паклікання. Просім Цябе, улі ў сэрцы пакліканых Тваю любоў і моц, каб з Тваёй дапамогаю яны вытрывалі пры сэрцы Тваім да канца жыцця. Найсвяцейшая Панна Марыя, Ты па-мацярынску клапоцішся пра ўсіх пакліканых, барані іх ад небяспекі, якая можа пагарджаць іх душам і целу. Дай ім гарачую любоў да Хрыста, каб яны, прыпадобніўшыся да Твайго Сына, цалкам ажыццявілі прагнення Яго боскага сэрца. Тваёй абароне аддаёмся, святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым. і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, Ты заступніца наша, з Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Будзем маліцца хвалебную частку Ружанца, таямніца першая, Уваскрасенне Пана Езуса. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая. Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца другая хвалебная Унебаўшэсце Хрыста. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, Правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца хвалебная, трэцяя, спасланне Духа Святога. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Аминь. О Марыя, без граху першародная зачатая, молися за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Чацвёртая таямнічка хвалебная — Унебаўзяцце Найсвяцейшай Панны Марыі. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была адвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямнічка пятая, хвалебная, укаранаванне Найсвяцейшай Панны Марыі на Каралеву неба і зямлі. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Маці Божая, Маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Літанія да Хрыста, святара і ахвяры. Кірые элейсон. Хрысце, пачуй нас. Ойча з неба Божа, Змілуйся над намі. Сыне Адкупіцель свету Божа, Змілуйся над намі. Духу Святы Божа, Змілуйся над намі. Святая Тройца Адзіны Божа, Змілуйся над намі. Езу, святар на вякі, Змілуйся над намі. Езу, якога Бог назваў святаром на ўзор Мельхізадэка, Змілуйся над намі. Езу, святар, якога Бог намасціў Духам Святым і моцаю, Змілуйся над намі. Езу, святар вялікі, Змілуйся над намі. Езу, святар, з людзей узяты, Змілуйся над намі. Езу, святар, для людзей устаноўлены, Змілуйся над намі. Езу, святар, годны большай пашаны, чым меў Майсей, Змілуйся над намі. Езу, святар сапраўднай святыні, Змілуйся над Езу, святар будучага багацця, Змілуйся над намі. Езу, святар святы, нявінны і беззаганны, Змілуйся над намі. Езу, святар верны, Змілуйся над намі. Езу, святар міласэрны, Змілуйся над намі. Езу, святар дабрадзейны, Змілуйся над намі. Езу, святар, які палае адданасцю Богу і людзям, Змілуйся над намі. Езу, святар навякі дасканалы, Змілуйся над намі. Езу, святар, які ўзышоў на неба, Змілуйся над намі. Езу, святар, які сядзіць праваруч велічы на вышынях, Змілуйся над намі. Езу, святар, які заступаецца за нас перад абліччам Бога, Змілуйся над намі. Езу, святар, які адкрыў нам шлях жывы і новы, Змілуйся над намі. Езу, святар, які ўмілаваў нас і абмыў ад грахоў крывёю сваёю, Змілуйся над намі. Езу, святар, які сябе самога выдаў як ахвяру і гостыю для Бога, Змілуйся над намі. Езу, ахвяра Бога і людзей, Змілуйся над намі. Езу, ахвяра святая, Змілуйся над намі. Езу, ахвяра беззаганная, Змілуйся над намі. Езу, ахвяра, прынятая Богам, Змілуйся над намі. Езу, ахвяра прабачэння, Змілуйся над намі. Езу, ахвяра ўрачыстая, Змілуйся над намі. Езу, ахвяра хвалы, Змілуйся над намі. Езу, ахвяра спакою, Змілуйся над намі. Езу, ахвяра ўміласціўлення, Змілуйся над намі. Езу, ахвяра збаўлення, Змілуйся над намі. Езу, ахвяра, у якой мы пакладаем давер і можам смела звяртацца да Бога, Змілуйся над намі. Езу, ахвяра, якая дваіх адным учыніла, Змілуйся над намі. Езу, ахвяра ад заснавання свету ахвяраваная, Змілуйся над намі. Езу, ахвяра жывая праз усе вякі, Змілуйся над намі. Будзь да нас літасцівы, Даруй нам, Езу. Будзь да нас літасцівы, Выслухай нас, Езу. Ад усялякага зла, Выбаў нас, Езу. Ад безразважанага прыходу на службу Касцёлу, Выбаў нас, Езу. Ад граху святатацтва, Выбаў нас, Езу. Ад духу нястрыманасці, Выбаў нас, Езу. Ад пагоні за грашыма, Выбаў нас, Езу. Ад усялякай хцівасці, Выбаў нас, Езу. Ад неадпаведнага выкарыстання касцёльнай маёмасці, Выбаў нас, Езу. Ад захопленасці светам і яго пыхаю, Выбаў нас, Езу. Ад нягоднай цэлебрацыі святых сакраментаў, Выбаў нас, Езу. Праз адвечнае святарства Тваё, Выбаў нас, Езу. Праз святое намашчэнне без боскасці, моцаю якога Бог Айцец учыніў Цябе святаром, Выбаў нас, Езу. Праз Твой дух святарскі, Выбаў нас, Езу. Праз служэнне Тваё, якім на зямлі Ты Айца Свайго ўславіў, Выбаў нас, Езу. Праз крывавую ахвяру, якую Ты складаў з сябе на крыжы, Выбаў нас, Езу. Праз тую ж ахвяру, якая штодзённа на алтары аднаўляецца, Выбаў нас, Езу. Праз боскую ўладу, якую Ты, адзіны і нябачны святар, выконваеш праз сваіх святароў, Выбаў нас, Езу. Захавай усіх слугаў Касцёла ў святой пабожнасці, Цябе просім, выслухай нас, Пане. Напоўні іх духам святарства Твайго. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Учыні, каб вусных святароў захоўвалі веды, Цябе просім, выслухай нас, Пане. Пашлі на жніво сваё работнікаў нязломных, Цябе просім, выслухай нас, Пане. Перамяні слугаў сваіх у паходні палаючыя, Цябе просім, выслухай нас, Пане. Абудзі пастыраў, адпаведных сэрцу Твайму, Цябе просім, выслухай нас, Пане. Учыні, каб усе святары былі бездакорнымі і беззаганнымі. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Учыні, каб усе, хто ўбачыць слугаў алтара, Пана ўшанавалі. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Учыні, каб яны складалі Табе ахвяры справядліва. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Ты, святар і ахвяра, учыні, каб праз іх распаўсюдзілася хвала Найсвяцейшага Сакраманту. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся. Божа, асвячальнік і апякун свайго Касцёла, абудзі ў ім праз Духа Твайго годных і верных распарадчыкаў святых таямніцаў, каб праз іх служэнне і прыклад, пры Тваёй дапамозе, народ хрысціянскі ішоў шляхам збаўлення. Божа, Ты загадаў вучням, калі яны маліліся і пасцілі, выбраць Паўла і Барнабу для справы, якую Ты для іх прызначыў. Будзь цяпер са сваім Касцёлам, што трывае на малітве, і ўкажы тых, каго Ты выбраў для сваёй службы. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Сённяшні дзень інтэнцыя, молімся ў інтэнцыі святога айца, біскупаў, святароў, клерыкаў, сясцёр і братоў законных, асабліва аб тых, хто нёс служэнне ў нашай парафіі, а таксама аб новых святарскіх, законных і місійных пакліканнях. А таксама молімся ў інтэнцыі айчыны і палітычных лідараў нашай краіны, каб яны служылі свайму народу, працуючы на карысць інтэгральнаму чалавечаму развіццю і дзеля супольнага дабра, таксама клапоцячыся пра тых, хто страціў працу, і аддаючы перавагу самым бедным. З тых інтэнцый, якія вы падалі, просім Божага благаслаўлення, дароў Духа Святога і моцнага здароўя для ксяндза Ігара, ксяндза Дмітрыя, ксяндза Юзафа Сярпейку, ксяндза Аляксандра. Молімся за ўсіх святароў, якіх ахінае малітвай рух Маргарытка ў нашай парафіі, біскупа Антонія, ксяндза Ігара, ксяндза Сяргея, ксяндза Юзафа, ксяндза Віталія, ксяндза Адама, ксяндза Дмітрыя, ксяндза Рышарда, ксяндза Валерыя, айца Аляксандра і сястру Марыю. Просім таксама Божага благаслаўлення, дароў Духа Святога і моцнага здароўя для Сяргея, Марыі, Тацяны. Просім здароўя ўсёй сям'і Абрамовіч. Просім аб здароўі для Елены. Просім дароў Духа Святога для Жэні, Ілоны, Сяргея, Гены і Караліны. Просім аб навяртанні ўсіх ласках Духа Святога, аздараўлення для Паўла і Кацярыны, Людмілы, Яўгенія, Нікіты і Аляксея. Просім аб здароўі і благаслаўленні дарамі Духа Святога для Вольгі і Станіслава. Просім таксама дароў Духа Святога, навяртання, благаслаўлення для Івана, Дануты, Жанны, Аксаны. Тваёй абароне аддаёмся, Святая Багародзіца, у нашых патрэбах Не пагарджай маленнем нашым. і ад усялякай злой прыгоды збаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная. Таямніцу сакрамэнту усхваляйма шчыра ўсе. Траціць моц даруе права, Божа, новы запавет, што нам розум не тлумачыць, святло веры прынясе. Богу вечнаму Тройцы, благаслаўленне і хвала, і Айцу, і Сыну разам, Памолімся. Божа, Ты ў найсвяцейшым сакраманце пакінуў нам успамін сваёй мукі. Просім Цябе, дапамажы нам так ушаноўваць святыя таямніцы Твайго Цела і Крыві, каб мы заўсёды адчувалі ў сабе плён Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш з Богам Айцом у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Хай будзе Бог праслаўлены, хай славіцца імя Яго святое, хай будзе праслаўлены Езус Хрыстус, сапраўдны Бог і чалавек сапраўдны, хай будзе ўзвялічана імя Хрыстова, хай будзе праслаўлена найсвяцейшае сэрца Езуса, хай будзе праслаўлена найдаражэйшая кроў Езуса, хай будзе ўзвялічаны Езус Хрыстус у найсвяцейшым сакраманце, хай будзе праслаўлены Дух Святы Суцяшыцель, хай будзе ўшанавана найсвяцейшая Панна Марыя, хай будзе ўшанавана яе святое і беззаконнае зачацце, хай будзе ўшанавана поўнае хвалы яе ўнебаўзяцце, хай будзе ўшанавана імя Марыі Панны і Маці, хай будзе ўшанаваны святы Юзаф, яе прачысты абраннік, хай славіцца Бог у сваіх анёлах і ўсіх святых. Амэн. Будзь заўсёды пахвалёны, усімі намі праслаўлены, найсвяцейшы сакрамэнт, наш нябесны тэстамэнт. Будзь заўсёды пахвалёны, усімі намі праслаўлены, найсвяцейшы сакрамэнт, наш нябесны тэстамэнт. Нашы дзённыя ўсе справы прымі, міла, Божа правы, пакіруй нам на збаўленне, ды Айца і Сына, і Духа Святога. Пан з вамі. Сёння ў літургіі адзначаем мучаніцтва святога Яна Хрысціцеля, рыхтуемся духоўна да урачыстасці асвячэння гэтага касцёла. Ахвяра святой Імшы складаецца ў інтэнцыі святога айца, біскупаў, святароў, клерыкаў, сясцёр і братоў законных, асабліва аб тых, хто нёс служэнне ў нашай парафіі, а таксама аб новых святарскіх, законных і місійных пакліканнях. Молімся ў інтэнцыі айчыны і палітычных лідараў нашай краіны, каб яны служылі свайму народу, працуючы на карысць інтэгральнаму чалавечаму развіццю і дзеля супольнага дабра, а таксама клапоцячыся пра тых, хто страціў працу, і аддаючы перавагу самым бедным. І распачынаем нашу малітву нешпарамі. Прадвеснік ласкі нябеснай, анёльскай праўды заступнік, паходня Хрыста жывая, што вечна нам свеціць. Учынкам, Жыццём і словам ён сведчыў, што быў прарокам, пячаткай уласнай смерці пацвердзіў сваё пасланне. Цудоўным сваім нараджэннем прадвеснікам Езуса стаўся, уласнага хросту крыніцай, мацнейшым яго назваўшы. Хрысціцель, прарок і пакутнік, смерцю сваёй за праўду стаў знакам ласкавасці Бога, любові і прабачэння. Наш Ойча Нябесны, вядзі нас надзейнай дарогай да неба, хай прыклад святога Яна душу нам распаліць. Амен. Сядайце. Не бойцеся ганіцеляў, бо я з табою, кажа Пан. Люблю я Пана, бо ён пачуў голас маіх малітваў. Акружылі мяне путы смерці, пакуты пякельныя знайшлі мяне, знайшоў я няшчасце і ўціск. Пан ласкавы і справядлівы, наш Бог міласэрны. Вярніся, мая душа, да свайго адпачынку, бо Пан добра табе ўчыніў. Буду хадзіць перад абліччам Пана на зямлі жывых. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амен. Не бойцеся ганіцеляў. Ірад паслаў ката і загадаў прынесці галаву. Я верыў нават тады, калі казаў: я моцна прыгнечаны. Чым аддзячу я Пану за ўсе яго дабрадзействы для мяне? Выканаю свае абяцанні для Пана перад усім яго народам. Пане, я Твой слуга, я слуга Твой, сын слугі Тваёй, Ты разарваў мае кайданы. Выканаю свае абяцанні для Пана перад усім яго народам. Парах дома Пана, сярод Цябе, Ерусалім. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амен. Ірад паслаў ката. І загадаў прынесці галаву. Вучні Яна прыйшлі, бралі ягонае цела і паклалі яго. Ты, Пане і наш Божа, годны прыняць славу і пашану і сілу. Ты годны ўзяць кнігу і зняць з яе пячаткі. І зрабіў нас валадарствамі і святарамі для Бога нашага, і мы будзем валадарыць на зямлі. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Вучні Яна прыйшлі, забралі ягонае цела. Молімся. Усемагутны Божа, Ты паклікаў святога Яна Хрысціцеля, каб сваім нараджэннем і смерцю ён папярэднічаў Твайму Сыну. Дапамажы нам адважна вызнаваць веру ў Цябе, наследуючы прыклад святога, які аддаў жыццё за праўду і справядлівасць. Праз Хрыста, Пана нашага. Чытанне кнігі прарока Ераміі. У тыя дні Пан скіраваў да мяне сваё слова: Ты падпярэжаш свае бёдры, устанеш і скажаш ім усё, што я табе загадаю. Не бойся іх, інакш я напоўню цябе страхам перад імі. Вось я зрабіў цябе сёння умацаваным горадам, жалезным слупом і меднымі мурамі супраць усёй зямлі, супраць каралёў юдэйскіх, супраць правадыроў іхніх, супраць святароў і народу гэтай зямлі. Яны будуць ваяваць з табою, але не перамогуць цябе, бо я з табою, кажа Пан, каб ратаваць цябе. Гэта Слова Божае. Вусны мае будуць абвяшчаць Тваё збаўленне. Вусны мае будуць абвяшчаць Тваё збаўленне. На Цябе, Пане, спадзяюся, няхай не буду асаромлены навекі. Вызвалі мяне паводле Тваёй справядлівасці. Схілі да мяне сваё вуха і ўратуй мяне. Вусны мае будуць абвяшчаць Тваё збаўленне. Будзь мне скалою прыстанішча, дзе я мог бы заўсёды схавацца. Ты загадаў уратаваць мяне, бо Ты скала мая і мая цвярдыня. Божа мой, вызвалі мяне з рук бязбожнага. Вусны мае будуць абвяшчаць Тваё збаўленне. Бо Ты мая надзея, Божа мой Пане, Ты спадзяванне маё з маладосці маёй. На Цябе абапіраюся я ад улоння, з улоння маці Ты вывеў мяне. Пан з вамі. І з духам Тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Марка. Хвала Табе, Пане. У той час Ірад паслаў схапіць Яна і зняволіў яго ў вязніцы з-за Ірадыяды, жонкі брата свайго Філіпа, таму што ажаніўся з ёй. Бо Ян казаў Іраду: «Не дазволена табе мець жонку брата твайго». А Ірадыяда злавалася на яго і хацела забіць, але не магла, таму што Ірад баяўся Яна, ведаючы, што ён чалавек справядлівы і святы, і аберагаў яго. Шмат разоў чуў яго і непакоіўся, але слухаў яго з ахвотай. І настаў зручны дзень, калі Ірад у дзень сваіх народзін прыгатаваў вячэру сваім вяльможам, тысячнікам і старэйшынам галілейскім. І ўвайшла дачка гэтай Ірадыяды і танцавала. І спадабалася яна Іраду і яго гасцям. Кароль сказаў дзяўчыне: «Прасі ў мяне, чаго хочаш, і я дам табе». І шмат у чым пакляўся ёй: «Чаго не папросіш, дам табе, нават палову майго каралеўства». Яна выйшла і сказала маці сваёй: «Чаго мне папрасіць?» Тая адказала: «Галаву Яна Хрысціцеля». І яна адразу хутка ўвайшла да караля і папрасіла, кажучы: «Хачу, каб ты даў мне зараз жа на місе галаву Яна Хрысціцеля». Кароль вельмі засмуціўся, але з-за клятвы і тых, хто быў пры стале, не захацеў ёй адмовіць. Кароль адразу паслаў ката і загадаў прынесці галаву Яна. Той пайшоў у вязніцу і адсек яму галаву, і прынёс на місе ягоную галаву і аддаў яе дзяўчыне, а дзяўчына аддала яе сваёй маці. Калі пра гэта даведаліся вучні Яна, яны прыйшлі і забралі ягонае цела і паклалі яго ў магілу. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Прысядзьце, калі ласка. У рамках нашай духоўнай падрыхтоўкі да асвячэння касцёла мы разважаем у гэтыя дні над пяццю Божымі наказамі. Учора разважалі над пяццю касцёльнымі наказамі. Учора разважалі над першым, які кажа аб тым, што ў нядзелю і святы удзельнічаць трэба ў святой імшы і не выконваць неабавязковай працы, і над трэцім, што у велікодным перыядзе, што прынамсі раз у год у велікодным перыядзе трэба прымаць святую камунію. Другі касцёльны наказ кажа аб тым, што трэба прынамсі, як мінімум, адзін раз на год спавядацца. З тымі, хто учора быў, мы казалі, што касцёльныя наказы — гэта мінімум, які дазваляе нам захоўваць нашу еднасць, нашу сувязь з касцёлам. Касцёл — гэта не толькі будынкі, такі як гэты, які будзе ў суботу асвечаны біскупам. Касцёл у першую чаргу гэта мы з вамі, гэта людзі. І вось таму, што чалавек задуманы Богам як істота сацыяльная, якой трэба іншыя людзі, нам трэба касцёл, каб мы разам ішлі да збаўлення. І быць часткай касцёла дапамагае нам захоўваць захаванне касцёльных наказаў. Касцёльныя наказы — гэта мінімум. Напэўна, вы іх захоўваеце часцей і больш актыўна, але варта час ад часу сабе прыпамінаць, што яны ёсць. Бо мы ў многім як студэнты, якія ці школьнікі. Калі ідзём на экзамен, добра памятаем, а выходзім, і хутка забываецца. Трэба час ад часу сабе нагадваць. Таму неабходны рэкалекцыі, нейкія навукі, каб не забыцца, што мы ідзём разам, як касцёл, да Бога. Другі касцёльны наказ кажа пра тое, што ёсць у нас абавязак споведзі. Зразумела, ужо у тых, хто прыняў хрост, прайшоў адпаведную падрыхтоўку, прыняў камунію, ён таксама перад тым, як прыняць камунію, упершыню спавядаецца. Таму як бы гэты касцёльны наказ не датычыць зусім маленькіх дзяцей, якім там годзік, два, тры, пяць, шэсць. Бо яны яшчэ не маюць свядомасці граху. Бо каб штосьці было грахом, які-небудзь злы, дрэнны выбар, злы, дрэнны ўчынак, трэба, каб было разуменне, што я цяпер паступаю неправільна. І вось прыкладна з 7 год пачынаючы, у кожнага дзіцяці па-рознаму, але прыкладна ў гэтым узросце дзеці ўжо пачынаюць разумець, што вось так будзе паступіць правільна, а так паступіць неправільна. У іх ужо ёсць абстрактнае мысленне. І таму дзеці звычайна вось у 7 гадоў, у 8 ходзяць на падрыхтоўку да першай камуніі. Вось з гэтага ўзросту у нас ужо ёсць гэты абавязак прыступаць як мінімум раз у год да споведзі. Прыступаць можна і часцей, і, напэўна, вы робіце гэта часцей, бо ў многім споведзь падобная да прыбірання ў сваім доме. Калі б рэдка прыбіралі, ну то прывыклі б да пылу, да бруду, а як часта прыбіраем якую тэрыторыю, то нават невялікі бруд, ён адразу кідаецца ў вочы. І таму частая споведзь можа нам памагчы заўважыць нават невялікую пляму на нашай душы. Тым больш, што калі многа збіраць бруду, можна заўважыць, як паступова мы прыйдзем і да вялікіх грахоў таксама, бо чым больш грахоў, у якіх мы не раскаяліся, тым нашае сумленне часцей маўчыць. Не такое уражлівае, як гэта бывае, калі мы стараемся пастаянна спавядацца. Часта споведзь не прыносіць, можа быць, жаданага эфекту, у якім бы хацелася б такое поўнае перамяненне свайго жыцця. Можа быць, нейкія грахі паўтараюцца. Так адбываецца таму, што усе мы грэшныя людзі, маем нейкія розныя грэшныя схільнасці, не варта апускаць рукі, змагацца з грахамі. Як сказаў адзін святар, што калі мы такія дрэнныя, нават ходзячы да споведзі, то былі б яшчэ горшыя, калі б перасталі да яе хадзіць. Але можа быць, так яшчэ адбываецца таму, што мы неадпаведным чынам рыхтуемся да споведзі. Бо ў споведзі ёсць споведзь жа не пачынаецца і не заключаецца толькі ў тым, каб расказаць пра свае грахі Богу, праз паслугу святара і атрымаць адпушчэнне грахоў. Споведзь пачынаецца з рахунку сумлення. Я ўспамінаю свае грахі, яго яшчэ называюць выпрабаванне сумлення. І яго варта рабіць не тады, калі я прыйшоў і стаю ў чарзе да канфесіянала, да спавядніцы і ўспамінаю. Трэба рабіць раней, а найлепш, канешне, рабіць кожны дзень. Задаваць сабе вечарам пытанне, што за гэты дзень добрага я мог зрабіць, але не зрабіў, што добрага я зрабіў, і за гэта падзякаваць, як гэта прыгожа заўважыць для сябе, жыць такім жыццём, калі робім дабро, і што дрэннага я зрабіў. Заўважым, мы жывём не толькі, каб не грашыць, у першую чаргу мы жывём, каб рабіць дабро. Таму рахунак сумлення трэба ўсё гэта укладваць. Якія грахі я зрабіў, Якія меў абавязкі і не зрабіў. Мы на пачатку ж імшы гаворым часта, што мы спавядаемся ў занядбанні. Гэта тое, што я павінен быў бы зрабіць добрае, мой абавязак, і яго не зрабіў. Гэта таксама грэх. І заўважыць, якое дабро ў мяне атрымліваецца рабіць. Таксама гэта рахунак сумлення. І вось калі практыкаваць это кожны дзень, то будзе большы эфект. Бо мы ўсё ж такі, месяц прайшоў ад нейкага выпадку, ад нейкага граху, і чым больш часу, тым часцей это забываецца. Тым больш, што мы да вялікіх грахоў часцей залічваем тое, што нам больш эмацыянальна баліць. З кімсьці пасварыліся, хтосьці сапсаваў нам настрой, сказалі яму брыдкае слово, ёсць гэты гнеў, і як бы это такая каларытная сітуацыя, яна нам забалела, і яе лёгка залічыць у цяжкія грахі. А бывае, што камусьці зрабілі нейкую крыўду, нам нават стала прыемна ад гэтага, бывае і так. Але это не значыць, што это не грэх. Таму не эмацыянальны момант тут важны, а аб'ектыўны. Цяжкі грэх — это то, што свядома, добравольна і прама парушае запаведзь. А то, калі няма якога-небудзь з гэтых элементаў, то есть не до конца свядома, не до конца добравольна, пад прымусам, напрыклад, альбо не ў вялікай матэрыі, не ў чымсьці важным парушае запаведзі, то это грэх лёгкі. А не ад таго, як нам баліць пачуццёва ён ці не баліць. От сфера эмацыянальная таксама у чалавеку важная. Часамі ўвогуле людзі спавядаюцца са сваіх пачуццяў, эмоцый. Я быў сёння злы, напрыклад. Так, я прыклады прыважу, бо часамі здаецца, як ксёндз гаворыць, то там паслухаў, а потом сюды прыклады прыносіць. Прыклад: я быў сёння злы. Гэта не грэх, ніякая эмоцыя, яна не кепская, не добрая. Ёсць, канешне, больш пажаданыя, нам бы хацелася там адчуваць радасць, напрыклад, часцей, чым сум. Але ніякія эмоцыі, яны не добрыя, не дрэнныя маральна. Тым больш, што камусьці можа радасць прыносіць, не ведаю, мучыць жывёл. Это штосьці дрэннае ён робіць, а эмоцыя ў яго можа быць і такая якая-небудзь пажаданая. Таму з эмоцый, са сваіх пачуццяў мы не спавядаемся, і мы не вінаваты, што яны ў нас ёсць. Яны нам гавораць штосьці пра нас, якая ў нас ёсць патрэба цяпер. Часамі нам радасна, можа быць, адышла ў вечнасць блізкая асоба, адчуваем сум, і это нармальна, это не грэх. Часамі можам адчуваць гнеў. Ёсць там вот, у галоўных грахоўных схільнасцяў там ёсць гнеў, але ў такім сэнсе, як сказано ў Пісанні, як кажа нам апостал: «Калі гневаецеся, не грашыце». Он не сказаў, што ўвогуле не гневайцеся, што неправільна это адчуваць. Грэх — это калі я гневаюся і саграшу пад уплывам этого гневу. Бо як мы бачым, не ведаю, на вуліцы хтосьці крыўдзіць іншага чалавека, мы можам адчуць гнеў, калі это нехта безабаронны, і заступіцца за яго. А можам у гневе павесці сябе неадэкватна, і тады это будзе грэх. У Пісанні ж сказана, што Езус найбольш каго ён дакараў? Фарысеяў, эліты і кніжнікаў, эліты ізраільскія, бо яны людзьмі былі рэлігійнымі, але мала веруючымі. Яны то Хрыста ведалі Пісанне, а Хрыста, напрыклад, не распазналі як Божага Сына, бо былі вельмі пыхлівыя. І ён спрабуе да іх дастукацца рознымі аргументамі, але калі чалавек не хоча, Бог не прымушае. І ён аднойчы кажа, што, памятаем гэты момант, што вы магілы пабеленыя, значыць, звонку прыгожыя, унутры поўныя бруду, і паглядзеў на іх з гневам, сказано. Божы сын не грашыў, але вот этот гнев у яго ўзнік як такое натуральная рэакцыя, эмоцыя. Таму канфесіянал мы прыносім свой выбар нейкі маральны, неправільны. Слова, думка, учынак альбо бяздзеянне, як мы ўжо сказалі, занядбанне, як мы яшчэ гаворым, Дабро, якое павінен быў зрабіць, а не зрабіў. Як можа быць бацькі ў адносінах да дзяцей, дзеці ў адносінах да бацькоў, як той, хто мае нейкую прафесію, працуе і штосьці дрэнна выканаў, ну, не ведаю. Урач штосьці дрэнна выканаў, ён там не даглядзеў штосьці. Это будзе невыкананне яго абавязкаў. Напрыклад, і гэта таксама грэх. Таму у такім добрай споведзі памагае рэгулярны рахунак сумлення. Але не каб сябе так пастаянна бичаваць, якія дрэнны, а паглядзець з праўдай, што ува мне ёсць. Ува мне ёсць штосьці і добрае, і штосьці кепскае. Адно можна развіваць, другое выправіць. Чым болей робім добра і прывыкаем да гэтага, тым больш яго любім, і зла становіцца ў нашым жыцці менш. Яшчэ не сцямнела, яшчэ 2 хвілінкі. Вось. Споведзь, рахунак сумлення рэгулярны. І пра яго я яшчэ скажу только адно. Скажу такую, як важны можа быць рахунак сумлення, такую гісторыю апавядаў мне адзін святар, які служыць у Францыі. Ён апякуецца моладдзю, і там у гэтым нейкім большым горадзе, дзе ён служыць, бацькі, многія старэйшыя людзі ў касцёл не ходзяць, але, напрыклад, бывае так, што хтосьці малады, яшчэ нават школьнік, адкрые дарогу да касцёла, сам прыйдзе. І вось як бацькі могуць, як дзеці маладзейшыя могуць быць прыкладам для дарослых. Была жанчына і мужчына, муж і жонка, напярэдадні разводу, а дзеці былі веруючыя. Бацькі ў касцёл не хадзілі, а дзеці былі веруючыя і заўсёды вечарам практыкавалі рахунак сумлення. Яны разам думалі, то есть хлопчык і дзяўчынка разам думалі, успаміналі, што было так у гэтым дні, што было не так. Прасілі адзін у аднаго прабачэння таксама ў канцы. І вырашылі яны, як што ж зрабіць, каб памагчы маму і таце ў захаванні сям'і. І запрасілі іх на вось гэты вечаровы рахунак сумлення. Яны сказалі нейкую формулу, хтосьці там, ведаеце, па запаведзях сябе правярае. Сказалі адзін аднаму словы: «Прабач, што я так паступіў, цябе сёння пакрыўдзіў». А потым дзеці кажуць сваім бацькам: «А цяпер вы, мама і тата, адзін аднаму скажыце, за што хаціце папрасіць прабачэння». І дзеці яны пачалі гаварыць спачатку нясмела адзін аднаму, адну хвіліну, другую, гадзіну, дзеці ўжо пайшлі спаць. І это тое, чаго ім не хапала, што вось гэты муж і жонка выказалі ўсё. Там яна яму сказала, напрыклад: «Ты там аднойчы спазніўся з працы, позна ноччу прыехаў. Я думала, што ты мне здраджваеш», а ён кажа: «А ў мяне машына зламалася, але ты са мной тыя дні не гаварыла, маўчала, я табе нічога не тлумачыў». І гэтак далей яны як бы расказвалі, што накапілася ў іх за гэтыя месяцы і гады. І гэта ў нейкім сэнсе таксама рахунак сумлення. Амен. Узгадваючы мучаніцкую смерць святого Яна Хрысціцеля, узнясём да Бога ў малітве патрэбы людзей сучаснага свету. Молімся за ўсіх хрысціянаў, каб яны з адвагаю і адданасцю абвяшчалі свету вучэнне Хрыста. Цябе просім. Молімся ў інтэнцыі святога Айца, біскупаў, святароў, клерыкаў, сясцёр і братоў законных, асабліва аб тых, хто нёс служэнне ў нашай парафіі, а таксама аб новых святарскіх, законных і місійных пакліканнях. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся ў інтэнцыі айчыны і палітычных лідараў нашай краіны, каб яны служылі свайму народу, працуючы на карысць інтэгральнаму чалавечаму развіццю і дзеля супольнага добра, а таксама клапоцячыся пра тых, хто страціў працу, і аддаючы перавагу самым бедным. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас тут прысутных, каб нашы ўчынкі і словы садзейнічалі набліжэнню да Хрыста іншых людзей. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Добры Божа, выслухай нашыя малітвы праз Хрыста, Пана нашага. Нашыя дары прымі, о Божа, што складаем на алтар Табе. З верай і надзеяй, Пане, просім, адары любоўю, хай душа Табой жыве. Дай пазнаць нам волю Тваю, Пане. Хочам жыць паводле слоў Тваіх. Без Цябе мы пыл мізэрны, марны, землі без Цябе блуканнем шлях нам асвяці. Просім, дай нам ласку Тваю, Пане, памажы нам да Цябе прыйсці. Хочам быць з Табою ў небе разам, Тваю веліч і магутнасць вечна каб хваліць. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Міласэрны Божа, праз гэтую святую ахвяру дапамажы нам зрабіць простымі сцежкі нашага жыцця, як вучыў на пустыні святы Ян Хрысціцель, які праліццём сваёй крыві пацвердзіў прарочыя словы. Праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Пан з вамі. З духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча ўсемагутны, вечны Божа, праз Хрыста нашага Пана. Мы праслаўляем Тваю веліч, якую Ты з'явіў у Яне Хрысціцелю, найбольшым сярод народжаных ад жанчыны. Ты яго выпрабаваў і асвяціў, каб ён падрыхтаваў дарогу Хрысту. Ян яшчэ ва ўлонні маці узрадаваўся прысутнасці Збаўцы, а яго нараджэнне прынесла радасць многім. Ён адзіны з усіх прарокаў паказваў людзям ягнё, таго, хто бярэ на сябе грахі свету. Ян ахрысціў таго, хто ўстанавіў сакрамент хросту вадою, якая праз гэта атрымала моц асвячэння. А праліўшы ўласную кроў, даў нам прыгажэйшае сведчанне аб Хрысце. Таму з анёламі ў небе мы праслаўляем Цябе на зямлі, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Асанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Асанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас. будзе выдана. Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Успамінаючы смерць і ўваскрасенне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові, разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Дзевай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча Усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой дні нашы, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру Ягоную. Хлеб найцішэйшы, агарні сваім маўчаннем, скрымянеў белы госты, забяры маю цемру. Хлеб найцішэйшы, агарні сваім маўчаннем, скрымянеў белы госты, забяры маю цемру. Агарні мяне, каб як ты стаўся хлебам. Агарні мяне, каб як ты стаўся хлебам, паблагаславі, як хлеб падзялі паміж тымі, хто прагне, паблагаславі, як хлеб падзялі паміж тымі, хто прагне. Хлеб найцішэйшы, агарні сваім маўчаннем, скрымянеў белы госты, забяры маю цемру. Хлеб найцішэйшы, агарні сваім маўчаннем, скрымянеў белы госты, забяры маю цемру. А крышынкі тыя, якія застануцца, а крышынкі тыя, якія застануцца, раздай тым, хто не верыць у сваё прагненне, раздай тым, хто не верыць у сваё прагненне. Хлеб найцішэйшы, агарні сваім маўчаннем, скрымянеў белы госты, забяры маю цемру. Я не Месія, але пасланы перад Ім. Яму трэба ўзрастаць, а мне станавіцца меншым. Велічае душа мая Пана, і ўзрадаваўся дух мой у Богу маім Збаўцу, бо глянуў Бог на пакору сваёй слугі. Памолімся. Усемагутны Божа, Ты паклікаў святога Яна Хрысціцеля, каб сваім нараджэннем і смерцю ён папярэднічаў Твайму Сыну. Дапамажы нам адважна вызнаваць веру ў Цябе, наследуючы прыклад святога, які аддаў жыццё за праўду і справядлівасць. Праз Хрыста, Пана нашага. Пан з вамі. Духам Тваім. Няхай вас благаславіць і сцеражэ ўсемагутны Бог, Айцец і Сын і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Фабіяне, наш цудатворца, снапечы абаронца, нам шлях збаўлення пакажы, край наш ад ліха беражы. Фабіяне, наш цудатворца, снапечы абаронца, нам шлях збаўлення пакажы, край наш ад ліха беражы. Фабіяне, наш цудатворца, снапечы абаронца, нам шлях збаўлення пакажы, край наш ад ліха беражы. Божа, Ты праслаўляеш жыццёвы шлях выбраных слугаў Тваіх, якія пабожным евангельскім жыццём і адданым служэннем пашыралі сярод братоў і сясцёр пазнанне імя Твайго святога, абвяшчаючы Слова Тваё і ўдзяляючы святыя сакраменты. Адары ласкай хвалы алтара слугу Твайго айца Фабіяна, заступніка Стаўпецкага, які сваёй апекай дапамагае нам зразумець знакі валадарства нябеснага на зямлі і абараняе нас і нашу айчыну ад нападкаў злога духа. Праз Хрыста, Пана нашага.